Літоўцы пакажуць Лукашэнку зубы цмока. У Літве адбываюцца маштабныя вучэнні па абароне ад агрэсіі з тэрыторыі Беларусі. Агульная колькасць літоўскіх і саюзных сілаў 20 000 вайскоўцаў. Альянс і Літва правяраюць у дзеянні новыя планы рэгіянальнай абароны НАТО, якія былі прынятыя на саміце ў Вільні летась. Яшчэ сёлета Літва плануе ў аўральным тэмпе ўзмацніць абарону мяжы з Беларуссю. Сюжэт Вольгі Міцкевіч. На памежжы з Беларусі літоўскае войска разам з польскім адпрацоўвае абарончы сцэнар Орша. 1500 жаўнераў і 200 адзінак тэхнікі ўдзельнічаюць з 21 красавіка ў вучэннях «Адважны Грыфон-24». Сцэнарыушам jest obrona так званого прысутнага. Галоўны сцэнар вучэнняў – абарона Сувальскага калідору, стратэгічнага месца ў цэнтральнай і ўсходняй Еўропе. Галоўная мэта – падкрэсліць падтрымку саюзнікаў краінам Балтыі. Але калі мы кажам пра стратэгію, то гэта і абарона Польшчы. З літоўскага боку ўдзельнічае брыгада пехоты «Грыфон». Імя літоўскага гетмана Яна Хаткевіча. Літоўскія жаўнеры зладжваюць свае дзеянні з войскамі з Польшчы, Партугаліі, Іспаніі ды Злучаных Штатаў. Tej przestrzeni między Białorusią a obwodem krajowieckim. Гэтыя вучэнні, якія праводзяцца паміж Беларуссю і Калінінградскай вобласцю, мусяць паказаць, што, па-першае, мы падрыхтаваныя, што наш патэнцыял у выпадку патрэбаў гатовы адказаць у сітуацыі любой агрэсіі. Мы гэтую тэрыторыю дасканала ведаем. Праводзім вучэнні там даўно, і тыя войскі, якія там цяпер інтэгруюцца, паказваюць, што яны ў стане абараніць Сувалкскі калідор. Трэба ясна ўсведамляць, што гэтыя вучэнні адбываюцца на памежжы менавіта з Беларуссю. Адтуль Літва адчувае пагрозу. Саюзнікі па альянсе абавязаныя абараніць дзяржавы Балтыі. Першымі прыйдуць палякі. Jako Polska, jako kraj. Як дзяржава Польшча дэкларуем нашым саюзнікам, што мы ў стане прыйсці на дапамогу Літве і не толькі. Ale Łotwa i Estonia, które mają 25% populacji. Латвія і Эстонія маюць 25% насельніцтва рускіх. Таму гэтую сітуацыю трэба разглядаць не толькі з перспектывы Літвы, але казаць пра гэты трыумвірат. Бо калі гэтыя дзяржавы падуць, то Расія іх знішчыць ці захопіць. Гэта не складана ўявіць, бо тая ж армія Латвіі налічвае толькі 15 000 жаўнераў. Балтыйскія дзяржавы для НАТО – апошняя перашкода перад вялікай вайной у Еўропе. Pytanie, na ile Putin się zdecyduje na tą wielką wojnę. Пытанне ў тым, ці Пуцін вырашыцца на такую вайну ў Еўропе. Ён яе хоча, але, магчыма, не мае такога патэнцыялу. Geograficznie bardzo łatwo jej niestety podbić, militarnie. Тыя ж балтыйскія краіны геаграфічна малыя. У Польшчы існуе думка, што пакуль Пуцін не пераможа ўкраіну, то на балтыйскія краіны не пойдзе. На жаль, гэта не так. Расія здольная акупаваць балтыйскія краіны, не спыняючы вайны ва ўкраіне. На шчасце для дзяржаваў Балтыі да НАТО далучыліся Швецыя і Фінляндыя. Гэта спрашчае абарону рэгіёну. Расейцы не змогуць эфектыўна атакаваць на моры і ў паветры, дзе альянс валодае перавагай. Аднак Расія можа выкарыстаць гібрыдныя аперацыі, дыверсійныя групы ды банды наймітаў, у чым мае велізарны досвед. Таксама Пуцін можа выкарыстаць свайго васала Лукашэнку. Tydzień temu czy 2 tygodnie temu. Я нагадаю, што тыдзень ці два таму Лукашенко рабіў вучэнні пры самой мяжы з Польшчай і Літвой. У яго там больш было генералаў, чым танкаў. У прынцыпе, Лукашенко цяпер у сваёй арміі мае больш генералаў, чым танкаў, бо танкі яму 2 гады таму забраў Пуцін на вайну супраць Украіны. Да ўсяго міністр абароны Літвы Лаўрынас Кашчунас заявіў, што Літва ўзмацніць мяжу з Беларуссю. Памежнікам выдадуць цяжкае ўзбраенне, а напрыканцы лета, на пачатку восені, на мяжы з'явяцца супрацьтанкавыя бетонныя перашкоды, так званыя зубы цмока. Імі ўжо ад Беларусі абмежавалася Ўкраіна, літаральна аскал НАТО ў бок Лукашэнкі.